Вітаю! У эфіры «Кіло слова», падкаст пра мову, словы і сэнсы. Мяне завуць Марыя Пархімчык, і сёння я хачу пагаварыць пра такую характарыстыку мовы, як мілагучнасць. Імператар свяшчэннай рымскай імперыі Карл V Габсбург сказаў неяк, што з Богам ён размаўляе па-іспанску, з жанчынамі па-італьянску, з мужчынамі па-французску, а з конямі па-нямецку. Я магу толькі пазайздросціць гэтаму паліглоту, але адзначу, што сёння Карл без англійскай паразмаўляў бы хіба з конямі. І то не факт. Цытата, канешне, гэта не пра мілагучнасць, а пра досвед імператара, бо іспанская была мова яго маці, мова яго выхавання, а французская мова двара і дыпламатыі. Але, што важна, італьянскую для жанчын ён набірае менавіта таму, што яна лічылася мовай галантнасці і што гэта менавіта тая мова, якая вось лашчыць вушы. Трэба адзначыць, што яна і сёння лашчыць вушы шмат каму. У тым ліку мне. Prima di tutto, a me mi pare che non sia il caso di parlare di successo. Напэўна, вам траплялі на вочы розныя рэйтынгі мілагучнасці моў, дзе ў лідары звычайна выбіваецца італьянская мова, а за першынство з ёй змагаюцца французская, іспанская, партугальская і украінская. Мне вось стала цікава, а адкуль такая перавага раманскіх моў? І якім чынам увогуле магчыма ацаніць мілагучнасць мовы? Хто тыя суддзі, якія кажуць партугальская, сэксі, а там йоруба, кікую або лінгала, ну так, на троечку. І вось, я пачала гугліць рэйтынгі мілагучнасці моў і трапіла на такую гучную заяву на сайце аднаго беларускага медыа. Цытую. Часта кажуць, што беларуская мова самая мілагучная пасля італьянскай, паводле экспертаў ЮНЕСКО. Ого, думаю, у ЮНЕСКО ведаюць пра існаванне беларускай мовы. Ого, але далей у дужках там дадавалі. Цытую. Праўда, пацверджання гэтаму на сайце ЮНЕСКО мы не знайшлі. Выглядае, што гэта хутчэй легенда, а не факт. Калегі, ну што, цікавая падача інфармацыі, скажу я вам. Эксперты ЮНЕСКО выходзяць як легендарныя брытанскія вучоныя, даказваюць тое, чаго не існуе, а верагодна, і эксперты не існуюць самі. Карацей, у мяне адшукаць рэйтынг з беларускай мовай таксама не выйшла, і я вырашыла паглядзець, што думаюць простыя карыстальнікі інтэрнэта. На адпаведных ветках Redditу людзям падабаліся бадай што ўсе мовы, якія яны ведалі. Але быў адказ, з якім я не магу не пагадзіцца. Цытую. Самая мілагучная мова – гэта англійская Скарлетт Йоханссон у фільме «Яна». Well, I take it from your tone that you're challenging me. Maybe because you're curious how I work? Do you want to know how I work? Усё, дарагія слухачы, кропка, разыходзімся. Ладно, канешне, не. 2 гады таму на The Economist выходзіў артыкул па выніках даследавання, мэта якога было паставіць кропку ў пытанні, якая мова гучыць найбольш прывабліва. Група вучоных, наколькі я зразумела амерыканскіх, узялася патэсціць па гэтым крытэры 228 моў. І, дзякуй Богу, ацэньвалі іх яны не самі, бо, мяркую, проста пабіліся б за тое, у якім з іх родных штатаў англійская мова больш дасканалая. Ацэньвалі мовы 820 чалавек, якія пагадзіліся далучыцца да гэтага эксперымента. Людзі былі носьбітамі англійскай мовы, ну куды ж без яе, моў кітайскай групы і моў семіцкай групы. Апошняя гэта носьбіты арабскай, іўрыта і мальтыйскай мовы. Для ацэнкі гучання даследчыкам спатрэбілася нейкая адзіная аўдыадарожка, якая была запісаная, існавала на шматлікіх мовах. Ці здагадаецеся вы, што гэта магло быць? Ну, канешне, гэта быў онлайн-фільм пра жыццё Ісуса Хрыста. Важна, што ў кожнай моўнай версіі было не менш за 5 розных дыктараў, бо там былі і дыялогі, і голас наратарам. І такім чынам людзі слухалі адное і тое ж не толькі рознымі мовамі, але і на розныя галасы, што, пагадзіцеся, важна, калі мы жадаем выключаць фактар Скарлетт Йоханссон. Do you want to know how I work? Дык што ж, якія былі вынікі? Няўжо зноў італьянская? Не. Выявілася, што амаль усе 228 моў былі ацэненыя дан-дан-дан-дан-дан аднолькава. Па шкале ад 1 до 100 яны ўсе палягалі ў дыяпазоне ад 37 до 43. 37-43, разумееце? Большасць моў увогуле аказаліся яшчэ ў меншым дыяпазоне, паміж 39 і 42. То бок, разыходжанні ў сумарных ацэнках былі мінімальныя. Ну, вы спытаеце мяне, Марыя, але ж
нават і мінімальны адрыў, хто ж там першы. І вось з мінімальным адрывам вышэй усіх выбілася мова токпісін. Гэта крэольская мова, распаўсюджаная ў Папуа-Новай Гвінеі. На ёй размаўляюць каля 4 мільёнаў чалавек. Токпісін паўстаў як вынік кантактаў выхадцаў з розных ціхаакіянскіх астравоў падчас працы на плантацыях. Такія мовы, якія ўзнікаюць з неабходнасці паразумецца людзям, якія размаўляюць на розных мовах, называюцца піджынам. У аснове піджына токпісін ляжыць мова каланізатараў, вядома, англійская. Лексіка таксама выбрала элементы нямецкай і партугальскай мовы, а таксама аўстранезійскіх моў, на якіх размаўлялі працаўнікі плантацый. Inolong time, nadis pala number 2 pikinini, ibungim olgata samtin bilongen na isalem longolman. Na mikisimani na igo istap long one pela longwe place. Дык што, выходзіць, самая прыгожая на свеце мова гэта токпісін? Ну, сказаць так насамрэч нельга. Бо розніца паміж лідарам і антылідарам, у антылідарах тут аказалась чачэнская мова, розніца была настолькі нязначная, а разбежка паміж рознымі ацэншчыкамі была настолькі агромністая, што ніякіх гучных высноваў зрабіць нельга. А вось што можна дакладна сказаць, гэта тое, што разуменне прыгажосці мовы вельмі суб'ектыўнае і вельмі залежыць ад асабістых упадабанняў, ад знаёмства ці незнаёмства з мовай, а таксама ад культурнага кантэксту слухача. І няма ніякай універсальнай лінгвістычнай формулы, якая рабіла пэўную мову прыгожай. Даследчыкі заўважылі, што знаёмства з мовай ці хаця б думка, што гэта нешта знаёмае, прымушалі рэспандэнтаў павышаць узровень прыгажосці мовы у сваім асабістым рэйтынгу ў сярэднім на 12%. Пры гэтым існавалі некаторыя рэгіянальныя прымхі. Напрыклад, кітайскія рэспандэнты аддавалі перавагу мовам, якія, на іх думку, паходзілі з Амерыкі ці Еўропы. І ніжэй ацэньвалі тыя, якія, на іх думку, былі з Афрыкі на поўдзень ад Сахары. Калі ж рэспандэнты казалі, што мовы ім незнаёмыя, такія перавагі адразу знікалі. Канешне, на адзнаку ўплывалі і дыктары. Рэспандэнтам больш падабаліся жаночыя галасы і менш глыбокія прыдыхальныя галасы. Не ведаю, што маецца на ўвазе штосьці такое. Не? Чамусьці мне адразу Леонард Коэн узгадваецца, але ў яго ж нібыта прыемны тэмбр. Карацей, некаторыя мовы маглі прайграць проста праз менш прывабныя галасы, якія там распавядалі пра жыццё Хрыста. Вось і ўсё. Таксама даследнікам не ўдалося адшукаць некую фанетычную асаблівасць, якая б зачароўвала слухачоў. Ні французскія насавыя, ні польскія фрыкатыўныя не дзейнічалі на людзей, як дудка на кобру. Была заўважаная толькі невялічкая непрыязнасць да тонавых мовах. Тонавыя мовы – гэта тыя, якія выкарыстоўваюць вышыню тону для адрознівання слоў, якія гучаць аднолькава. І, што цікава, нават кітайскія ўдзельнікі даследавання злёгку недалюблівалі тонавыя мовы, хоць сама кітайская мова ёсць тонавая. Яшчэ адзін значны нюанс вам вкіну. Людзі ацэньвалі мову ў запісе, але натуральная гутарка носьбітаў магла б зрабіць зусім іншае ўражанне. Мажліва, людзям падабаецца або не падабаецца не гукавы склад мовы, а тое, як носьбіты на ёй размаўляюць. І ў такім выпадку прыгажосць мовы гэта хутчэй не ўласцівасць мовы, а ўласцівасць культуры. Не ведаю, як вам, а мне такі несенсацыйны вынік даследавання вельмі падабаецца. Аказваецца, няма людзей, якія размаўляюць на нейкай менш прыгожай мове. Успрыняцце наша чыста суб'ектыўнае і залежыць ад нашых стэрэатыпаў. Вось за сабой я бачу, напрыклад, што калі мне падабаецца краіна, то і мова ў гэтай краіне мне падаецца прыгожай. А калі краіна па вайбах не мая, то нешта і ў мове ўжо я чую штосьці непрыемнае. Доктар Вінета Чант з універсітэта Эссекса пісаў для The Guardian, што ідэя аб тым, нібыта мова з'яўляецца больш меладычнай, рамантычнай, паэтычнай і музычнай, зыходзіць ад грамадства. Гэта не вызначаецца наборам гукаў. Больш гарманічнай мова падаецца па некалькіх вельмі рацыянальных прычынах. Першае, нам падабаюцца мовы, якія могуць даць нам сацыяльна-эканамічнай перавагі і дадаць нам мабільнасці. Напрыклад, кітайская мова набірае папулярнасць, паколькі на ёй размаўляюць у рэгіёне з хуткім эканамічным ростам. Вывучыш кітайскую, маеш шанец атрымаць добрую пазіцыю ў міжнароднай кампаніі. Вось, ужо і мова падабаецца. Другі пункт. Нам падабаюцца мовы, якія дазваляюць камунікаваць з вялікай колькасцю людзей. Менавіта таму для многіх англійская мова застаецца самай мілагучнай мовай.
Просто з ёй можна завесці купу знаёмстваў і добра асвоіцца ў вялікай частцы свету. Прыемна, ну і простой мова табе прыемная. Трэцяе. Нам падабаюцца мовы краін з яскравым стылем жыцця, мяккім кліматам, добразычлівымі людзьмі і цудоўнай кухняй. Бонджорно, рагаццы. 4. Нам падабаюцца мовы, якія абслугоўваюць багатую нацыянальную культуру ці гісторыю. Напрыклад, японская мова мангі, ніндзя, высокатэхналагічных кампаній, мова самураяў гейш, мова чароўнай прыгожай паэзіі, мова джей-поп-музыкі. І калі чалавеку ўсё гэта або нешта з гэтага падабаецца, суадносна яму і мова падабаецца. І наадварот, калі нам не па сэрцы нейкая культура, або мы знаёмы з ёй праз спецыфічны кантэкст, гэта ўплывае на ўспрыняцце мовы. Напрыклад, я ведаю шмат людзей, якім не падабаецца нямецкая мова, але наўрад ці гэта праз яе гучанне. Хутчэй непрыязь узнікае таму, што людзі чулі нямецкую толькі ў фільмах пра сусветныя войны або з успамінам бабулі пра нямецкі плен. Вось як я чула. Асабіста мне нямецкая не падабаецца і, магчыма, з гэтых жа прычын. Але мае знаёмыя, якія захапляюцца нямецкай культурай, заўзеюць за футбольную зборную Нямецчыны, любяць вандроўкі па Германіі, перакладаюць з гэтай мовы, яны адчуваюць яе зусім інакш. І для кагосьці я такое чула меркаванне, гэта ўвогуле мова кахання. Bitte geh nicht fort, was ich auch getan, was ich auch gesagt, glaube nicht ein Wort, denk nicht mehr daran, oft sagt man im Streit Worte, die man dann Окей, мы прыйшлі да разумення, што ніякай усярэдненай мілагучнасці не існуе. Але ці нельга нейкім чынам замерыць музычнасць мовы? Увогуле, ці можна параўнаць гутарку з музыкай? Метафарычна так, але тэхнічна маўленне гэта не спеў. Наша гаворка складаецца з галосных і зычных гукаў, і калі галосныя гукі сапраўды блізкія да музыкі, то зычныя з пункту гледжання музыкальнай навукі гэта проста шум. Няма музыкі ў п, к, і нават г. І спалучэнне іх з музычнымі галоснымі тут не дапамагае. Калі мы хочам на італьянскай выйсці на ўзровень музыкі, нам давядзецца заспяваць хіцяру Маніскін ці там Джані Наніні. А пакуль мы замаўляем капучына, гэта ўсё яшчэ не музыка. Рэч у тым, што частоты, на якіх людзі размаўляюць, яны вельмі абмежаваныя, а музычныя гукі маюць значна шырэйшы дыяпазон частот, чым наша чалавечая гаворка. Але гэта праўда, што за кошт перавагі галосных гукаў некаторыя мовы мы сапраўды можам назваць больш пявучымі ці штосьці такое. Сюды зноў-такі трапяць мовы аўстранезійскай групы, на якіх размаўляюць у Інданезіі, на востраве Рапануі, то бок Пасхі, ў акіяне, гавайская, гаіцянская мова. А вось мовы, дзе пераважаюць зычныя, гэта, напрыклад, каўказскія мовы, будуць больш шумавымі, чым музычнымі. Магчыма, таму чачэнская мова крыху прайграла ў тым даследаванні, пра якое я распавядала. Але ў эстэтычным сэнсе шум таксама можа быць выразным. Нездарма паэты карыстаюцца не толькі прыёмам асананса, паўтарэння аднолькавых або падобных галосных гукаў, але і алітэрацыяй, паўтарэннем зычных. Паслухайце, напрыклад, урывак з верша Пятруся Макаля «Цётка». Там, дзе воранам вораг каркае, я з зямлі паўстаю і бунтую. Дабравольная санітарка, я ласкай душы братоў бінтую. У гэтых радках адчуваецца выразная алітэрацыя на гукі «р», «д» і «т». Ну і гучыць даволі, магчыма, і нават музычна, як барабан. Алітэрацыя дазваляе падкрэсліць важныя словы, дадаць нейкія фарбы, дабіцца эфекту гукапераймання. Вось тут воранам вораг каркае. А, напрыклад, у гэтых радках новай зямлі, як у Баколаса, алітэрацыя дапамагае стварыць слыхавое ўяўленне навальніцы. А дождж шуміць, а дождж гудзе, і бліжэй ён ідзе. І вось жахнула бліскавіца, як вукамгненная крыніца, і гром пярун сталёвым бичам, бы нейкі звер сталёвым лычам, арэ трасе калоціць хмары. Ну і на кантрасце вось вам прыклад паэтычнай гульні з галоснымі гукамі. Параўнайце гэту асанансную музыку верша Пімена Панчанкі з завогненымі вякамі. Не спакушай нас высокай песняй гэтак рана, галактыка, як валуны неачэсаныя, у нас цяжкія характары. А што, калі я прачытаю так? Не спакушай нас высокай песняй гэтак рана, галактыка, як валуны неашэсаныя, у нас цяжкія характары. Ну што, ўжо будзе музыка? Некаторыя ж паэты вось амаль спяваюць свае вершы.
Дзе той крок, калі з гутаркі нараджаецца музыка? Для гэтага трэба паставіць галосныя гукі на вызначаную частату, якая будзе адпавядаць вызначанаму тону. Напрыклад, музычныя інструменты настройваюць па гуку ля. Ён мае частату 440 калябанняў у секунду. Мы можам зрабіць гэта ля, прапець яго, потым перайсці на іншы гук з іншай частатой, застацца з гэтым гукам нейкі час, вось гэта і будзе спеў. Калі мы не проста прамаўляем гукі, але адмыслова арганізуем гукі ў патрэбным частотным спектры і арганізуем іх у часе. То бок тут падключаецца ўжо рэальная матэматыка, якая ляжыць у аснове музычнай навукі. Калі мы напеўна чытаем вершы, мы карыстаемся гэтымі правіламі, і тут неважна, ведаем мы іх ці не. Там вось гэтыя ўсе калябанні і ля, соль, сі, рэ, до, мі. Калі мы намагаемся ацаніць музычнасць мовы, нам трэба таксама ўлічваць не толькі суадносіны галосных і зычных, але і даўжыню гукаў, і спецыфіку націска, і інтанацыі, і ўсё гэта, безумоўна, ўплывае на то, як адчуваецца мова. Але па-ранейшаму не дае магчымасці вызначыць пераможцу ва ўяўным спаборніцтве па мілагучнасці. Вось такія справы, даражэнькія. Не ведаю, я вас пацешыла або нечым расчаравала, але сітуацыя такая. Беларуская мова не больш мілагучная за іншыя мовы. З другога боку, і іншыя мовы не больш мілагучныя за беларускую. Таму тут арыентуемся толькі на ўласны густ. І дзякую за ваше праслухоўванне. Для падтрымкі падкаста вы можете пакінуць каментар, калі слухаеце на такой платформе, дзе гэта магчыма, і напісаць, а якую мову лічыце вы самай мілагучнай і чаму. Мне будзе вельмі цікава гэта пачытаць. Вось, загадзя дзякуй за праслухоўванне, добрага дня і пачуемся.